Свої варі відкривати. Па першым адрасе здымачнай групе навін былі не вельмі рады. Гаспадар пагадзіўся размаўляць толькі з участковым. Мужчына ўжо неаднаразова прыцягваўся да адказнасці, але змяніць свой лад жыцця ў яго пакуль не атрымліваецца. І зараз ён знаходзіцца пад пільным кантролем праваахоўных органаў. Адны соседзі пакутаюць ад праблемнага жыхара, скардзяцца на шум і неадэкватныя паводзіны ягоных гасцей. Другія таксама складана перажываюць такое суседства. Ну, конечно, когда Валентин сюда переехал, он много трудностей создал. Мне-то меньше, больше страдают соседи, наверное, на третьем этаже. И в принципе, ведь он неплохой человек, когда не выпьет. Праблема алкагалізму і хатняга тыранства найчасцей узаемазвязаны. Профілактычная работа міліцыі вядзецца па многіх накірунках. Две категории профилактического учета. Первый учет – это именно те граждане, которые совершают правонарушение в состоянии алкогольного опьянения, которые из-за своего злоупотребления алкоголем совершают административное правонарушение. Вторая категория – это непосредственно так называемые семейные скандалисты, которые привлекаются к административной ответственности за то, что устраивают скандалы со своими близкими и родными. Однако, как правило, это одни и те же граждане, поэтому зачастую осуществляется двойной учет. Найчасцей за ўсё ад людзей, якія хварэюць на алкагалізм, пакутаюць блізкія. Вось яшчэ адзін прыклад. Пасля некалькіх супрацьпраўных выпадкаў маці мае абарончае прадпісанне ад сына. Фізічныя магчымасці гэтай жанчыны абмежаваны, і яна мае вялікую патрэбу ў дапамозе. Але найперш яна мае патрэбу ў добрых чалавечых адносінах, якія былі ў гэтай сям'і, пакуль у сына не з'явіліся праблемы з алкаголем. Ну, так, я раз приходжу, і він таке, то вроді так нічого, як трезвий. А як вип'є, то все. У Брэсцкай вобласці за палавіну года ў міліцыю паступіла каля 4,5 тысяч зваротаў аб фактах сямейнага канфлікту. Заведзена 5 крымінальных спраў па прычыне забойства, 15 па прычыне нанясення цяжкіх цялесных пашкоджанняў. 2600 грамадзян прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці. В данном случае мы посещаем, которые уже у нас состоят на учете в связи с неоднократными совершениями правонарушений в отношении членов семьи, и лиц, в отношении которых поступали сообщения о насилии, однако в связи с тем, что родственники отказались от их привлечения к ответственности, то в дальнейшем они к административной уголовной ответственности не привлекались. Однако мы их не оставляем без внимания и повторно посещаем с целью узнать о дальнейшей судьбе данной семьи и ситуации, складывающейся между родственниками. У выпадку сутыкнення з фактамі супрацьпраўных дзеянняў варта адразу звяртацца ў праваахоўныя органы. Таксама існуюць тэлефоны гарачых ліній, дзе ахвярам аказваюць псіхалагічную, сацыяльную і юрыдычную дапамогу.